Добрый дзень. Сёння 7 лістапада і мы пачынаем агляд найбольш цікавых навінаў за тыдзень, якія адбыліся ў аршанскім рэгіёне. Звярніце ўвагу на тое, што на гэтым тыдні YouTube падключыў да нашых ролікаў перакладчык штучнага інтэлекту. То бок цяпер нашыя ролікі, калі вам гэта патрэбна, будуць перакладацца на патрэбную вам мову. На гэты момант YouTube абяцае перакласці свежыя ролікі, але з цягам часу перакладзе і ранейшыя. Зрэшты, калі вы беларусы, патрэбы ў такім інструменце няма. Выпускі традыцыйна выходзяць на беларускай мове. Асноўныя тэмы выпуску. У Иркутской области России у аварии загинули 2 белорусские дальнобойники, связанные с нашим регионом. На что важнее тратить державные гроши? У лекарни Семашки после ремонту открыли терапевтичное отделение. Державные СМИ опубликовали кошт ремонту, який здзівіў. Адразу 5 трактаров позбавилася талачынское прадпрыемства. Причина – пожар. Гэта і іншыя навіны ў сённяшнім выпуску. Вашыя падабайкі, каментары і падпіскі вельмі дапамагаюць распаўсюду нашых відэа. Актыўна рэагуйце на нашыя запісы і дзяліцеся імі, калі для вас і вашых сяброў гэта бяспечна.